Добрый день, поважаныя слухачы! Я Жарикова Софья, вучаніца 8 класса сярэдняй школы номер 1 города Крычева. Я прочитаю вам верш Владимира Дубоўкі «Стежка». Вьешься ты істужкай каляровай, куды вядзеш, чаму не ведаць мне? Стискаешь пальцами лясток кляновых, а часам навальніцы скалатнеш. Вядзі, няхай, куды жыццё не кіне. Не страшно ўсё, няма чаго губляць. Хоць я пайду і скрозь туманаў сініх, а пад нагамі будзе ўсё ж зямля. Сапраўды, чым мяне ты пераломіш? Без хлеба жыў і хлеб з крапівы еў. А духам быў заўсёды камсамолец, і толькі зірк сціскаўся і шарэў. Я не чураўся і патроннай торбы, кашулю зрэбную, як будзе трэ, парву. Ужо гарбаты я, а больш жыццё не згорбіць. Ды што мужыцкую мне свяжа галаву? Ці я іду па вуліцах маскоўскіх, ці па шляхах палескіх я іду? Нідзе, ніколі мне не будзе коўска, бо песняй праганяю всю жуду. І не прашу я ад жыцця за многа, хай Беларусь мой занядбаны край напорным крокам ідзе сваей дарогай. На ўсходзе ясныя агні гараць, а там вядзі хоць на зламанне шыі, а не цябе самое павяду. У песнях пабудую свой трыклінні, на лозах ніцах кіну сум жуду.